Пахвалюны Езус Христос. Браты і сёстры, мы перажываем 4-ю нядзелю пасхальнага перыяду і на незвычайную ў касцёле ведаем, што это нядзеля добрага пастара, нядзеля, якую мы молімся за нашых пастараў, молімся пакліканні у касцёле да Божай службы. І перад нашымі вачыма паўстае вобраз Хрыста, добрага пастара. Усім, напэўна, нам вядома, уяўляем Хрыста вось той заблуканай авечкай у руках, вот і авечцы пазнаём сябе, хочам прытуліцца мацней да грудзей Хрыста, які нас трымае на сваіх руках, які нас кліча, вядзе, шукае. І гэта вобраз Хрыста, добрага пастара, вобраз старажытнага хрысціянства. Мы знаходзім у шматлікіх гімнах на хвалу Хрыста з мёртвых паўсталага альбо Хрыста ўкрыжаванага. Гэта слова «пастар». Як у Вялікую Пятніцу у шматлікіх касцёлах мы чулі гэты старажытны гімн «Пастар нас пакінуў», «Добры пастар», «Пастар адышоў». І потым вось у васкрасенне Хрыста гэта таксама сімвал таго пастара, які ўваскрасае, каб ісці шукаць зноў сваіх авечак, якія згубіліся, што нам кажа антыфона імшы раніцай у першы дзень Велікдня. Канешне, хрысціяне, першыя хрысціяне беруць вось гэты вельмі вядомы вобраз Хрыста, добрага пастара, безумоўна, з Евангелля. І найбольш увагі гэтай фігуры добрага пастара прысвячае якраз апостол Ян, і Евангелле менавіта ў гэтай версіі апостола Яна мы чытаем у гэту нядзелю. Браты і сёстры, колькі я не казаў пропаведзяў у гэты дзень, альбо разважаючы над гэтым урыўкам Евангелля святога Яна, вядома, заўсёды я ўзгадваю этот дысананс пэўны нашай культуры, якая зусім па-іншаму уяўляе сабе пастара. Калі мы кажам «добры пастар», я ведаю сваіх авечак, яны чуюць мой голас, яны ідуць за мной, то, напэўна, у вачам нашым паўстае вобраз нашага пастара з нашай культуры. Ну, на жаль, мы яго найчасцей называем пастух. І нават у нашай мове беларускай мы кажам выгнаць кароў у поле, загнаць статак, усё это гнаць, падганяць. І хутка з вамі будзем іх падарожнічаць па нашай роднай Беларусі, будзем бачыць, як пераганяюць гэтыя пастары з аднаго боку ў другі, гэтыя статкі. Ну і бачым, што мала там лагоднасці, і голас гэты не наперадзе, а задду. І найчасцей гэта пуга, сабака і гэтак далей. Такія атрыбуты вядуць статкі. І я сапраўды такое падарожнічаючы па святой зямлі у мінулым годзе першыню убачыў на свае вочы гэты вобраз. Это якраз было на тэрыторыі Палестыны. Калі мы ехалі на аўтобусе і тут абапал дарогі убачылі вось такога яшчэ зусім, можна сказаць, юнака, хлопца, год 15-16, які ішоў наперадзе, а за ім авечкі былі проста так збітыя ў кучу, адна каля адной так, як бы скажам, сціснутыя, і яны ішлі за ім. Ну, упершыню убачыў у сваім жыцці вось тое, пра што Христос хацеў казаць, што пастар ідзе наўперадзе. Пастар — это не той, які падганяе. Пастар — это не той, які ідзе задду з пуга, яшчэ мае там сабаку і гэтак далей. Пастар — не той, які гоніць, выганяе, заганяе, а пастар — той, які ідзе наўперадзе, і за ім вось гэта менавіта авечкі, яны так сціснуўшыся ідуць, як бы баяцца згубіць ягоны след. Браты і сёстры, вось, канешне, для нас, пастараў, гэта вельмі важна зразумець, што голас пастара — гэта голас, які ідзе наўперадзе. Гэта голас, які распазнаюць вернікі. Гэта голас, за якім хочацца ісці. Гэта голас, якому хочацца верыць. Это не той голас, які пагрозамі падганяе. І ўвесь час кажуць, што туды нельга, ідзі прама, бо я бачу, куды ты ідзеш. І гэта для нас вельмі вялікі сёння, як бы скажам, урок дае Христос, каб запытацца, які мой голас. Ці ён ідзе наўперадзе, ці яго людзі чуюць і ідуць за ім, ці это голас пагрозу, які гоніць статак, выганяе, заганяе яго, так? Але таксама для ўсіх нас вельмі важна сёння паверыць Хрысту, які ідзе наўперадзе. Каб мы ні ў якім разе Бога і Хрыста, нашага Пана, не уяўлялі вось тым пастухом, які гоніць нас па жыцці. Тым, які глядзіць за намі і вось гатоў тут ударыць нас, калі мы ідзём налева альбо направа. Той, які даюць каманду направа, налева. Гэта голас, які мяне вядзе па жыцці. Гэта той, за кім я хачу ісці. Гэта той, каго я баюся вось згубіць след. Баюся, каб вось раз і убачу, што яго няма перада мной. Гэта той, які кажа, і я іду. І вось гэта так цудоўна ўявіць таго добрага пастара, які мяне вядзе.
не мяне гоніць, не падганяюць у тым жыцці, не кантралююць мяне ў тым жыцці, а які мяне вядзе. Ідзе наўперад, і таму Христос кажа, што мае авечкі ведаюць мой голас. А я з'яўляюся добрым, а ў арыгінальным тэксце прыгожым пастарам. Гэта азначае пастарам добрым, лагодным. І ведаюць мой голас, а я ведаю іх. Слова, якое паўтараецца аж 4 разы, кажа, што адценак гэтага слова на габрэйскай мове нам кажа, што люблю іх, а яны любяць мяне. І таму, браты і сёстры, вось у гэтай еднасці за Христом, добрым пастарам, давайце не будзем згаджацца, каб мы уяўлялі ў нашым жыцці Бога, які глядзіць нам ось у нашу патыліцу і кантралюе наша жыццё. Бо часам так ёсць, што хрысціяне баяцца, вось я саграшу зараз будзе нейкі біч на мае плечы, бо за мной стаіць хтосьці за тым бичом. Не пастух, пастар, які ідзе перад намі, які нас вядзе. І таму вельмі важна давяраць ягонаму голасу, давяраць ягонай любові, давяраць ягонаму прабачэнню, давяраць ягонай міласэрнасці і кожны дзень гэты голас слухаць, боючыся яго не пачуць. Няхай не будзе ў нас ніводнага дня без малітвы, без чытання Божага Слова, каб ніводнага дня на гэтым свеце мы не пражылі, не чуючы ягоны голас, каб ведалі, куды нам ісці. За добрым пастарам. І, канешне, памаліцеся у гэту нядзелю, цудоўную нядзелю добрага пастара за нас. Тых пастараў, удалых ці неудалых, якія пробуюць вас весці і пробуюць таксама, каб голас Христа быў, можа, больш чутны для вас. Таму пакорна просім аб малітву за тых святароў, якія працуюць з вамі, якіх вы слухаеце, якіх вас навучаюць, як пакліканнях у наш касцёл да службы Божай. Добрага вам дня, добрай нядзелі і за Христом добрым пастарам. Пахвалёны Ісус Христос.